Усім прывітанне, хто зараз мяне бачыць. І мы сёння зноў працягваем чытаць кніжку пра Пі-Пі доўгую панчоху. У перакладзе Дмітрая Плаксы. Вялікі дзякуй яму за гэта. І сёння мы з вами прачытаем гісторыю, як Пі-Пі гуляла ў шукрутара і трапіла ў бойку. Такім чынам пачынаем. Наступнай раніцаю Аніка прачнулася вельмі рана. Яна выскачыла з ложка і пабегла да Томі. «Падымайся, Томі!» – сказала яна і тузанула яго за руку. «Хадзем да той вясёлай дзяўчынкі ў вялікіх чаравіках». Томі імгненна прачнуўся. «Калі я спаў, я ведаў, што сёння адбудзецца нешта вясёлае і прыемнае, але не мог успомніць, што», – сказаў ён і сцягнуў з сябе піжамную куртачку. Потым брат з сястрою пабеглі ў ванны пакой, яны памыліся і пачысцілі зубы нашмат хутчэй, чым звычайна, адзеліся адным махам і на гадзіну раней за той час, калі іх чакала мама, з'ехалі па парэнчах уніз з другога паверха, прызямліліся акурат ля стала, за якім звычайна снедалі, і, сеўшы, гучна запатрабавалі свой ранішні шакалад. «Што ж гэта будзе?» – спыталася мама. «Чаго вы так спяшаецеся?» «Мы пойдзем да той новай дзяўчынкі з суседняга дома», – адказаў Томі. «Напэўна, мы прабудзем там увесь дзень», – дадала Аніка. Менавіта гэтай раніцаю Пі-Пі ўзялася за імберцавае печыва. Яна расчыніла вельмі шмат цеста і раскачала яго на падлозе ў кухні. «Таму што, ведаеш, – патлумачыла Пі-Пі сваёй малпачцы, – дошка для цеста ніяк не дапаможа, калі трэба спячы не менш за 500 штук печыва, так?» Потым Пі-Пі легла на падлогу і, як апантанная, пачала формачкою выразаць з цеста імберцавыя сэрцы. «І не думай тут хадзіць па цесце, спадар Нільсон», – сказала яна строга, калі пазванілі ў дзверы і пабегла адчыняць. Пі-Пі стаяла на парозе з галавы да ног белая, як млынар. Калі яна сардэчна паціскала рукі Томі і Аніцы, цэлае воблака мукі ўзляцела над імі. «Прыемна, што вы зазірнулі», – сказала Пі-Пі і атрэсла фартух. Так што паднялося новая белая хмара. Томі і Аніка наглыталіся мукі і закашляліся. «Што ты там робіш?» – запытаўся Томі. «Ну, калі б я сказала, што чышчу комін, дык такі хітрун, як ты, мне б усё адно не паверыў», – адказала Пі-Пі. «Факт у тым, што я пяку, але там ужо зусім трохі засталося. Можаце пакуль што пасядзець на скрыні для дроў і пачакаць». Ну і ўмела ж Пі-Пі працаваць хутка. Томі і Аніка сядзелі на скрыні і глядзелі, як яна гойсала панад цестам, кідала печыва на бляхі ды шпурляла тыя бляхі ў духоўку. «Амаль як у кіно», – думалі брат з сястрою. «Гатова!» – нарэшце сказала Пі-Пі і з ляскам зачыніла духоўку з апошнімі бляхамі. «І што мы будзем рабіць цяпер?» – пацікавіўся Томі. «Не ведаю, што збіраецеся рабіць вы», – заявіла Пі-Пі, «але сама я лынды біць не маю часу. Я ж шукратар, а мы ніколі не маем ні хвіліначкі вольнай». «Хто, кажаш, ты такая?» – запыталася Аніка. «Шукратар». «А гэта што такое?» – спытаўся Томі. «Вядома, той, хто шукае і знаходзіць. Хто ж яшчэ?» – адказала Пі-Пі, змятаючы муку з падлогі ў невялікую пучку. «Увесь свет бітма набіты рознымі штукамі. Ясная рэч, неабходна, каб нехта шукаў іх і знаходзіў. Менавіта гэта шукратары і робяць». «Якімі ж штукамі?» – пацікавілася Аніка. «Ды усялякімі магчымымі», – адказала Пі-Пі. «Залатымі самародкамі, ды страусавым перлем, ды здохлымі пацукамі, ды маленькімі гаечкамі, ну і падобным». Томі і Аніка падумалі, што гэта прыемная праца, і таксама захацелі быць шукратарамі. Але Томі сказаў, што спадзяецца ўсё ж знайсці кавалак золата, а не маленькую гайку. «Пабачым, што будзе», – сказала Пі-Пі. «Заўсёды што-нішто ды знойдзеш. Але трэба спяшацца, а то, можа стацца, прыйдуць іншыя шукратары і адшукаюць усе залатыя самародкі, якія толькі ёсць навокал». 3 шукратары выйшлі на вуліцу. Яны вырашылі шукаць паблізу, каля дамоў.
Піпі патлумачыла, што хоць часам і можна знайсці маленькую гаечку ў лесе, але найлепшыя рэчы амаль заўсёды трэба шукаць там, дзе жывуць людзі. Хоць, вядома, дадала яна, я бачыла і адваротныя прыклады. Памятаю, аднойчы я шукала розныя штуковіны ў джунглях Барнео. І што вы думаеце, я знайшла проста ў глыбіні некранутага лесу, дзе ніколі не ступала нага чалавека. Вельмі файную драўляную нагу. Я аддала яе потым знаёмаму аднаногаму дзядзьку. Дык ён казаў, што такой выдатнай драўлянай нагі ні за якія грошы не купіш. Томі і Аніка сачылі за Піпі, каб зразумець, як паводзіць сапраўдны шукратар. А Піпі насілася ад аднаго краю дарогі да другого, прыкладвала далонь брылём да лоба і шукала. Часам яна паўзла на каленях, прасоўвала руку паміж дошкамі штыкетаў і казала расчаравана: «Дзіўна, я, здавалася, дакладна бачыла тут залаты самародак. А ці сапраўды можна браць сабе ўсё, што знаходзіш?» – пацікавілася Аніка. «Так, усё, што ляжыць на зямлі», – адказала Піпі. Непадалёку, на свежай зялёнай траўцы перад сваёй вілаю ляжаў і спаў нейкі стары спадар. «Вунь! Вунь, той ляжыць на зямлі!» – паказала Піпі. «Мы яго знайшлі! Яго і хапанём!» Томі і Аніка спалохаліся. Не, Піпі, мы не можам узяць гэтага дзядзьку. Гэта немагчыма», – сказаў Томі. «Ды, дарэчы, навошта ён нам?» «Навошта ён нам? Такі шмат на што можа згадзіцца. Мы маглі б трымаць яго замест труса ў маленькай клетцы і карміць лісцём дзьмухаўца. Але калі вы не хочаце, дык што зробіш? Хоць мне асабіста раздражняе думка пра тое, што іншы шукратар прыйдзе ды сцягне яго». Яны пайшлі далей. Раптам Піпі выдала сапраўдны роў. «Не! Такога я яшчэ ніколі не бачыла!» І яна схапіла старую ржавую бляшанку. «Якая здабыча! Якая здабыча! Бляшанак ніколі не бывае зашмат!» Томі паглядзеў на бляшанку і прамовіў: «Ну і навошта яна?» «О, шмат на што!» – сказала Піпі. «Можна, напрыклад, пакласці туды печыва. Тады яна зробіцца гэткай прыемнай бляшанкаю з печывам. Альбо можна не класці туды печыва, тады яна будзе бляшанкаю без печыва. І гэта, вядома, ўжо не так прыемна, але таксама зусім не кепска». Яна пільна агледзела бляшанку, якая аказалася сапраўды ржавую і да таго ж з дзіркай у донцы. «Здаецца, што яна больш падобная да бляшанкі без печыва», – сказала Піпі разважна. «Але ж яе можна яшчэ і насунуць на галаву і бавіцца, нібы цяпер поўнач». І Піпі пайшла вандраваць паміж дамкоў навокал, як маленькая бляшаная вешка, і не спынілася, пакуль не наляцела на драцяную агароджу і не пляснулася на жывот. Стукнуўшыся аб зямлю, бляшанка гучна загрукатала. «Вось бачыце, – сказала Піпі і зняла бляшанку, – каб яна не сядзела ў мяне на галаве, дык я трэснулася проста тварам і моцна пабілася». «Так, але, – заўважыла Аніка, – калі б ты не надзела бляшанкі, дык ты б і не зачапілася за дрот». Але Аніка не паспела яшчэ і дагаварыць, як Піпі зноў зараўла, падняўшы з зямлі шпульку для нітак. «Здаецца, сёння мой шчаслівы дзень! Такая прыгожая шпулечка, каб пускаць мыльныя бурбалкі. Альбо, каб працягнуць шнурок і насіць на шыі, як каралі. Я зараз жа хачу пайсці дадому, каб гэта зрабіць». У той самы момант брамка адной з вілаў расчынілася, і на вуліцу выскачыў хлопчык. Ён выглядаў спалоханым, і гэта было не дзіўна, бо за ім беглі 5 іншых хлопчыкаў. Тыя 5 хутка схапілі аднаго, прыціснулі да плота і ўсе разам пачалі тузаць і лупіць яго.
Хлопчык плакаў і спрабаваў абараніцца рукамі, каб яны не пабілі твар. «Дайце яму, хлопцы!» – крычаў самы вялікі і дужы, каб ён больш не адважыўся паказвацца на нашай вуліцы. «Ой!» – усклікнула Аніка. «Яны ж лупяць Віллі! Як жа так можна?» «Гэта той агідны Бэнгт, ён заўсёды б'ецца», – сказаў Томі. «У 5 на 1, якія героі!» Пі-пі падышла да хлопчыкаў і пастукала сагнутым указальным пальцам па спіне Бэнгта. «Алло!» – сказала яна. «Вы што, хочаце як найхутчэй зрабіць з маленькага Віллі пюрэ? Таму і накінуліся адразу ў 5». Бэнгт азірнуўся і ўбачыў дзяўчынку, якую ніколі не сустракаў раней. Зусім незнаёмую дзяўчынку, якая наважылася тыкнуць яго пальцам. Спярша ён стаяў, разявіўшы рот ад шчырага здзіўлення, але неўзабаве ягоны твар расплыўся ў шырокай нахабнай усмешцы. «Хлопцы», – сказаў ён, – «хлопцы, адпусціце Віллі і паглядзіце на гэтае дзяўчо. Вось дзяўчо, дык дзяўчо». Ён ляпнуў сябе па каленях і зарагатаў. Усе хлопчыкі імгненна сабраліся вакол Пі-пі. Усе, акрамя Віллі, які выцер слёзы і асцярожна падышоў да Томі. «Бачце, якія валасы! Агонь, ды і годзе!» «А чаравікі!» – працягнуў Бэнгт. «Можна пазычыць адзін. Я б так хацеў праехацца на лодцы, але ў мяне яе няма». Ён узяўся за коску Пі-пі, але адразу адхапіў руку і залямантаваў. «Ай-яй-яй-яй! Я апёкся!» Усе 5 хлопчыкаў пачалі скакаць вакол Пі-пі і цвіліцца. «Чырвоны каптурок, чырвоны каптурок!» Пі-пі стаяла ў цэнтры кола і ветліва усміхалася. Бэнгт спадзяваўся, што яна раззлуецца або пачне плакаць, прынамсі яна павінна была напалохацца. Але калі і гэтага не здарылася, ён штурхнуў дзяўчынку. «Я лічу, што ў цябе ні кроплі файных манераў у адносінах да паненак», – сказала Пі-пі і падняла хлопца на сваіх дужых руках высока ў паветра. Яна паднесла яго да бярозы, што расла побач, і павесіла, як дыван на бярозавую галінку. Тое самае яна зрабіла з другім хлопчыкам, а 3 пасадзіла на мрамны слуп адной з вілаў. 4 хлопчык паляцеў цераз плот і прызямліўся акурат у клумбу ў садзе. Апошняга задзіру Пі-пі запхнула ў лялечны вазок, што стаяў пры дарозе. Томі, Аніка і Віллі глядзелі на хлопчыкаў, якія проста языкі праглынулі. А Пі-пі сказала: «Баязліўцы, накідвайцеся на аднаго хлопчыка ў 5. Гэта подла. Ды яшчэ штурхаеце маленькую безабаронную дзяўчынку. Як непрыгожа!» «Хадзем дадому», – сказала яна Томі і Аніцы. «А ты, Віллі, скажы мне, калі яны хоць паспрабуюць цябе крануць». Потым Пі-пі звярнулася да Бэнгта, які баяўся зварухнуцца на сваёй бярозе. «Хочаш нешта сказаць наконт маіх валасоў або чаравікаў? Паспяшайся, пакуль я не пайшла дадому». Але Бэнгту не хацелася нічога гаварыць ані пра яе валасы, ані пра чаравікі. Таму Пі-пі ўзяла ў адну руку шпульку, у другую бляшанку і пайшла адтуль разам з Томі і Анікай. Калі яны вярнуліся ў сад, Пі-пі сказала: «Божа мой, як шкада! Я знайшла 2 такія цудоўныя рэчы, а вы нічога. Вам трэба яшчэ трошкі пашукаць. Томі, чаму б табе не зазірнуць у дупло таго старога дрэва? Старыя дрэвы – неацэнныя месцы для сапраўднага шукратара». Томі сумняваўся, што яны з Анікай увогуле знойдуць што-небудзь, але каб не спрачацца з Пі-пі, засунуў руку ў дупло.
Ничто себе! Здивленно ускликнул Томі и вынял руку. Ён трымаў вельмі прыгожы блакнот со скураной вокладкай. У асобнай гільзачцы сядзеў маленькі срэбны аловачак. Як дзіўна, сказаў Томі. Вось бачыш, адгукнулася Піпі. Быць шукратаром лепш за ўсё на свеце. Даволі цікава, што людзі не бяруцца за гэтую працу. Сталяр, або шавец, або камінар ці нешта такое, гэта будь ласкавы. А вось шукратар гэта нам не падыходзіць. Аніка, а чаму б і табе не пашукаць вось тут, у старым пустым пні? Што-нішто ў старых пнях звычайна знаходзіцца. Аніка засунула руку ў стары сухі пень і выцягнула адтуль чырвоныя каралі з каралаў. Брат з сястрою стаялі з разяўленымі ртамі. Гэтак яны здзівіліся. Яны вырашылі, што цяпер будуць шукратарамі кожны дзень. Але Піпі паўночы гуляла ў мяч, таму раптам ёй захацелася спаць. Я думаю, мне трэба пайсці і спавіцца гадзінку, сказала яна. Можа, пойдзеце са мною і падаткнеце мне коўдрачку? Піпі села на ложак і зняла чаравікі. Потым паглядзела на іх задуменна і сказала. Ён хацеў на лодцы паездзіць той Бэнг. Вось дзе ўжо. Яна фыркнула пагардліва. Ужо я навучу яго веславаць якім іншым разам. Скажы, Піпі, спытаў Томі з пашанай у голасе, чаму ў цябе такія вялікія чаравікі? Вядома, каб варушыць пальцамі, адказала яна і паклалася ў ложак. Піпі заўсёды спала нагамі на падушцы, а галаву засоўвала пад коўдру. Так людзі спяць у Гватэмале, запэўніла яна Томі і Аніку. І гэта адзіны сапраўдны спосаб. Да таго ж, так я магу варушыць пальцамі ног нават у сне. Вы можаце заснуць без калыханкі? Мне трэба заўсёды паспяваць сабе трохі, інакш сну ані ўвогуле. І Томі з Анікаю пачулі мармытанне з-пад коўдры. Гэта Піпі спявала сабе калыханку. Брат з сястрою ціха пайшлі з пакою, каб не перашкаджаць ёй. У дзвярах яны абярнуліся і яшчэ раз зірнулі на ложак. Адзінае, што яны ўбачылі, Піпіны ногі, што адпачывалі на падушцы. Піпі старанна варушыла пальцамі ног. І Томі з Анікай пабеглі дадому. Аніка моцна сціскала свае каралевыя каралі ў кулаку. Як гэта ўсё адно дзіўна, сказала яна. Томі, ты ж не думаеш? Думаеш, Піпі паклала гэтыя рэчы туды загадзя? Гэта невядома, адказаў Томі. Насамрэч, нічога не вядома, калі сябруеш з Піпі. Вось такая гісторыя. Яшчэ адна гісторыя пра Піпі, доўгую панчоху і яе новых сяброў. Спадзяюся, вам яна таксама спадабалася. Ну, а іншым разам мы працягнем чытаць гэтую цікавую кнігу. Усім жадаю выдатнага вечара. Да пабачэння, да сустрэчы. Пакуль!